Стварыць бяспечныя ўмовы пражывання людзей – галоўны клопат органаў улады на месцах. Работу па папярэджанні гібелі і траўматызму людзей пры ўзнікненні пажараў і іншых надзвычайных сітуацый абмеркавалі на 35-й сесіі Віцебскага абласнога савета дэпутатаў 27-га склікання. Напярэды дня цяпляльнага сезону народныя абраннікі засяродзілі ўвагу на дзейнасці мабільных груп у рэгіёнах арганізацыі прафілактычных мерапрыемстваў з насельніцтвам. Падрабязнасці ў матэрыяле Інны Кірыенкавай. Хоть за апошнія дзесяцігоддзя азначаецца станоўчая тэндэнцыя па зніжэнні колькасці пажару, гібелі на іх людзей, тым не менш сітуацыя далёка не абнадзейваючая. Сёлета ў вобласці загінулі 59 чалавек, што на 9 больш леташняга. Рост гібелі людзей азначаецца ў 9 раёнах вобласці. І колькасць ахвяр было б удвая больш, каб не злажаная работа ратаўнікоў. Надо, чтобы каждый выполнял свою работу, в этой работе мелочей нет. Надо, чтобы никто не уходил, проходил, чтобы не было равнодушия в этом направлении. Потому что, к сожалению, очень часто вот эти вот жертвы, которые есть, они иногда бывают именно из-за какой-то расхлябанности, из-за равнодушия. Дэпутатам наглядна прадэманстравалі ўзровень тэхнічнага аснашчэння службы МНС, паказалі сучасныя сродкі пажаратушэння. Для народных абраннікаў арганізавалі пазнавальную экскурсію па цэнтры бяспекі, які адкрылі ў маі бягучага года. За гэты час яго наведалі ўжо больш за 1000 школьнікаў. І гэтую лічбу неабходна павялічыць у разы. Правілам бяспечнага пражывання неабходна вучыць з дзяцінства. Ажыццяўляць прафілактычную работу па папярэджанні пажараў і іншых надзвычайных сітуацый павінны на месцах. Сельскія выканаўчыя камітэты, аглядныя камісіі, іншыя суб'екты прафілактыкі. Аднак такое ўзаемадзеянне не заўсёды дае належнага эфекту. Хоць станоўчых прыкладаў нямала. Мы заходим в каждый дом, каждому человеку. Это и работник образования, и здравоохранения, и пожарной службы, и милиции, соответственно, газово-энергетические службы. И пытаемся человеку донести о том, что безопасность зависит только от него. Профилактическая работа на сегодняшний день организована всеми субъектами профилактики. Я бы акцентировал, наверное, больше внимания на самодисциплине. В первую очередь, люди перестали о себе думать, перестали думать о близких. Если это нам удастся достучаться, а мы достучимся в любом случае, тогда все будет стабильно. Не менш вострая праблема барацьба з п'янствам. Паколькі сярод загінуўшых на пажарах 80% складаюць людзі, якія вядуць асацыяльны лад жыцця. Сітуацыя ускладняецца яшчэ і тым, што палова населеных пунктаў Віцебскай вобласці маланаселеныя і аддаленыя. 70% пажараў адбываецца менавіта ў іх. Па выніках работы сесіі даручана на месцах да пачатку ацяпляльнага сезона завяршыць комплекснае абследаванне домаўладанняў так званай групы рызыкі, дзе пражываюць адзінокія, састарэлыя, інваліды і праблемныя сем'і. Створаныя мабільныя групы абавязаны праверыць стан пячнога ацяплення, электраправодкі і наяўнасць аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў. Дарэчы, сёлета з бюджэту прадугледжаны больш за 90 000 рублёў на рэалізацыю мерапрыемстваў па стварэнні бяспечных умоў пражывання. Інна Кірыенкава, Леонід Табола, навіны Віцебск.